Приди, приди, Эммануэль, с неволи вызвали Израиль. В земным выгнании стогнеем, чакає Бога Сина днем. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. О, ключ Давида, отчини, небеса у брамы вышини. Промым чини до неба шлях и зачини пекельный страх. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. Приди, приди, о наш усход, сутешь ты наш земный поход. Ночную темру прогони, хай зло не сводить во все дни. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. Народа Валадар, приди, бо по Тебе сумуем мы. Все станем сбавлены Христом, бо в угловы наш каменьем. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит избавить Израиль. Мараната, Мараната, приди наш Пане, приди наш Пане, приди наш Пане, Мараната.
узвышения удайте небесы, и хмары няхай прольют справедливость. Няхай земля народить збавление, и няхай заквітнеє святость. Мараната, Мараната, приди наш Пане, приди наш Пане, приди наш Пане, Мараната. Звернитеся до мяне усе народы, и будете збавлены, кажа Пан. Бо я Бог, іншого нема. Слово незменное выходит з вуст моих. Мараната, Мараната, приди наш Пане, приди наш Пане, приди наш Пане, Мараната. Бо передо мною схилится кожное колено, и скажут только у Пану моцы правда. До Бога прийдуть соромом на твари усех, хто йому супротстояв. Мараната, Мараната, приди наш Пане, приди наш Пане, приди наш Пане, Мараната. О, животворний Творця зор, світло життя і нашу зор, о, Откупитель всей земли, молитвы наши ты прими. О, Откупитель всей земли, молитвы наши ты прими. Пред моцей Божей ты схили свою колени и моли. Земля и небо хай пяють, пророчать и пашану шлють. Земля и небо хай пяють, пророчать и пашану шлють. Тебе, святого, звераю, мы просим в будни шерия, суддя народов, збав же нас от зброї дьявола в страшний час. Суддя народов, збав же нас от зброї дьявола в страшний час. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сёння переживаем четвертую неделю Адвенту. І вже зовсім хутка будем святкаваць вялікую урачыстасць Божага нараджэння. І для гэтага застаюцца апошнія дні падрыхтоўкі да святаў.
але ці рыхтуем мы наše сэрцы да прыйсця Пана. Няхай жа Божае Слово нядзельнай літургіі сённяшняй дапаможа нам паставіць на першае месца самыя важныя рэчы і справы душы, і тады нам хопіць часу і сілаў на падрыхтоўку да святаў. Гэта на свяцейшую ахвярую з правой інтэнцыі памерлага Антона Никифорович 15 гадавіну па смерці, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго владарства ў небе. А на пачатку гэтай на свяцейшай Эўхарыстыі падзякуем Пану Богу за ўсе дары ласкі, якія мы атрымалі ў гэтым тыдні, а таксама перапросім за нашы грахі, за нашы ўпадкі, каб годна скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу святейшую завсёды Панну Марію, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мяне да Пана Бога нашого. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, просим Тебе, ули в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши праз ангельское звествование утеловления Христа Твоего Сына, праз муку Его и крыж были приведены до хвалы воскрешения, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який с Тобою живе одарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні Пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана Бога твайго, каб даў табе знак ці глыбока ў адхлані, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям, дак вы яшчэ дакучаеце майму Богу? Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эммануэль». Гэта Слова Божае. Дякую Пану Богу. Прийде наш Пан, володар ён слави. Прийде наш Пан, володар ён слави. Пану належить земля і усё, што на ёй, сусвет і усё, што живе у ім. Бо ён заснаваў яго на морах і на рэках умацаваў яго. Прийде наш Пан, володар ён славы. Хто узыйде на гару Пана, і хто стане на святым месцы ягоным, той, у кого руки безвинные и чистое сердце, хто
хто не схиляв душі до марності. Прийде наш Пан, володар ён слави, і ён отримає благословлення от Пана, і узнагороду от Бога майго збавці. Вось покоління тих, хто його шукає, хто шукає обличчя Твоего, Бог Якуба. Прийде наш Пан, володар ён слави. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Павел, слуга Єсуса Христа, покликаний апостол, вибраний дзеля добровестя Божого, якое Бог перед гэтым обяцав праз пророков своїх у святих писаннях, про сина Його, який тілом походив з роду Давіда, і який я відкрився, як син Божий у моці, поводле Духа Святості, про воскресіння з мертвих, про Єсуса Христа, Пана нашого, праз якого ми отримали ласку і апостольство, каб у ім'я Ягоне зробіть послухмяними віри усе народи, серед яких і ви, покликані Єсусом Христом, усім, хто знаходиться у Римі, умилованим Бога, покликаним святим, ласка вам і спокой від Бога, Отця нашого і Пана Єсуса Христа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Зачней народить сына, и дадут ему имя Эммануэль, что означает «с нами Бог». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Таким было народжение Иисуса Христа. Пасля заручена у маці ягонай Марії з Юзафом, першим почали жить разом, і вона зачала от Духа Святого. Юзаф же муж, її, будучи справедливим і не хочучи знеславить її, хотів потаємно отпустить її. Коли він надумав гэта, вось анёл Пана з'явився йому у сні і сказав: «Юзефе, сыну Давида, не бойся принять Марию, жонку твою, бо тое, что народилось у ее, есть от Духа Святого, и наш народит сына, и даси ему имя Иисус, бо он збавить народ свой от ягоных грехов». А ўсё гэта сталося, каб збылося сказанае Панам праз пророка, які кажа: «Вось дева зачне народить сына, и дадуть ему имя Эммануэль, что означає «з нами Бог». Обудившися от сну, Юзаф зробив, як загадав йому анёл Пана, і прийняв жонку свою. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие браты и сестры, сённяшний адвентовый шлях повольно наближается до завершения. Всего праз 4 дні мы будем азначаць урачыстасць нараджэння Пана. І сёння ў канцы гэтага шляху, у 4-ю нядзелю адвенту, Касцёл запрашае нас увайсці у самую глыбіню таямніцы. Не ў атмасферу свята, не ў эмоцыі ці традыцыі, а ў праўду пра Бога, які дзейнічае і дзейнічаў у гісторыі чалавецтва. Як мы пачулі, сённяшняе першае чытанне з кнігі прарока Ісаі пераносіць нас у час
такого вялікага палітычнага крызісу, які існаваў тады. Іудзейскае каралеўства сутыкаецца з такой вялікай пагрозай. Пагрозай вайны, і ў гэтай сітуацыі Бог пра свайго прарока робіць нешта незвычайнае. Ён сам прапануе цару Ахазу знак, які ўмацуе яго ў гэтай небяспекі, ў гэты момант. Прасі сабе знак ад Бога, Бога твайго, ці ў глыбіні Шеолу, ці ў вышыні ў гары. Бог хоча сказаць Ахазу: дазволь мне дзейнічаць у тваім жыцці, даверся мне, адкрый сваё сэрца. І тады, як мы чуем адказ Ахаза, не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Бога. І нам здаецца, адказ цара гучыць вельмі пабожна, але, на жаль, калі мы прачытаем усю кнігу Ісаі, гэта толькі прытворства. Насамрэч Ахаз не хоча Божай дапамогі, не жадае Божага дзеяння ці ўмяшання ў сваё жыццё, бо любы знак азначаў бы, што ён павінен спадзявацца на Бога, што ён павінен крочыць той дарогай, якую прапануе яму Бог. І тым часам Ахаз ужо прыняў іншае рашэнне. Ён абраў чалавечыя палітычныя такі стратэгіі і саюз з магутнай Асірыяй. Бо ён баяўся даверыцца Богу, ён баяўся адкрыць сваё сэрца на яго ласкі. Замест таго, каб прызнаць сваю слабасць і даверыцца, цар вырашыў заснаваць сваю усю надзею на ваеннай моцы. Ён адхіліў Божы план, але па-чалавечы прыняў свой. І тут узнікае такі парадокс. Ахаз кажа, што не хоча выпрабоўваць Бога, але на самой справе ён выпрабоўвае яго, адкідваючы яго дапамогу ў сваім жыцці. І менавіта тады Бог абвяшчае: таму сын, тады сам Бог дасць вам знак, вось дзева зачне і пародзіць сына, і дадуць імя яму Эмануэль. Не таму, што Ахаз гэтага заслуговвае, не з-за цара, а які адмовіўся слухаць, але таму, што Бог верны свайму народу, якому абяцаў, што яны будуць жыць у шчасці. І нават калі чалавек уцякае, яго знак Эмануэля – гэта не адказ на веру Ахаза, это адказ на чалавечую нявернасць. Бо Бог заўсёды чакае на нас, нават калі мы адыходзім ад яго. Але ён чакае, што мы зноwu вернемся, адкрыем сваё сэрца. І наколькі ж інакш у гэтым кантэксце выглядае для нас сённяшняга Евангелія Юзаф. Юзаф, адрозненне ад Ахаза, не зачыняецца ад Бога. Аднак, з чалавечага пункту гледжання ўсё выглядала трагічна, бо планы абяцані здаюцца ілюзіямі. Яго сэрца напоўнена болем, бо Марыя уже беременна, яна чакае дзіця. Евангеліста піша, што Юзаф быў справядлівым чалавекам, а значыць, як мы ведаем, справядлівы чалавек – гэта чалавек пабожны, чалавек малітвы, сумлення, але самае галоўнае, што ён адкрыты для Божага кіраўніцтва. І вось чаму анёл мог прыйсці да яго і сказаць: не бойся ўзяць Марыю, жонку тваю. Не бойся, не ўцякай, не спрабуй чалавечых хітрыкаў, але даверся, дазволь мне дзейнічаць. І гэта абсалютна супрацьлеглае стаўленне да того Ахаза, караля, які пачулі мы ў першым чытанні. Бо Ахаз адмовіўся ад Божага знаку, Юзаф прыняў яго. Ахаз спадзяваўся толькі на сілы свайго паплечніка Асірыі, Юзаф спадзяваўся на сілу Бога. Ахаз зачыніў сваё жыццё для Бога, а Юзаф, наадварот, адкрыў яго. І менавіта гэта абяцанне Эмануэля можа споўніцца ў Юзафе, бо Юзаф прачнуўся ад сну і зрабіў так, як загадаў яму анёл Бога, Габрыэль. Яго паслухмянае сэрца адкрыла шлях для Бога. І ў кожнага з нас, дарагія браты і сёстры, ёсць трохі іменно того караля Ахаза, і мы любім кіраваць сваім жыццём. Мы па-свойму, абапіраючы на чалавечыя сілы, баючыся часам даверыцца Пану Богу. А часам мы і адкідваем яго ў сваім жыцці, бо гаворым, што раз на паўгода мне дастаткова прыйсці і адкрыць сваё сэрца для яго.
а на кожны дзень. Некаторыя гавораць, што нам не хапае часу на малітву, бо яна займае вельмі шмат. А на самай справе, калі паглядзець і паставіць сабе такое пытанне, а колькі я гляджу тэлевізор альбо знаходжуся ў інтэрнэце, а малітва столькі часу не занимае. І для гэтага мы, як сёння той кароль Ахаз, закрываем сваё сэрца для Пана Бога. І гаворым, што нам не патрэбен гэты знак, што мы не хочам, каб Бог нас вёў, мы не давяраем Яму. Тым часам Бог паказвае нам сёння, што Ён дае нам знакі, нават калі мы іх і не просім, таму што Яго вернасць не залежыць ад нашай дасканаласці. Ён дае нам знакі, таму што не адмаўляецца ад нас, бо Ён сатварыў нас. Ён даў нам жыццё і хоча, каб мы жылі бы ў шчасці. Ён хоча, каб мы ішлі бы дарогай нашай святасці, дасканаласці. І ў гэту апошнюю нядзелю, дарагія браты і сёстры, адвенту кожны з нас запрошаны прыняць уласнае рашэнне. Няхай это будзе рашэнне Юзафа, каб кожны з нас адкрыў бы і ўзяў бы сабе, што дае Бог. Магчыма, цяжкую жыццёвую сітуацыю блізка чалавека, але калі мы даверымся, Бог нам дасть яе вырашыць. І калі мы адкрыемся і дазволім, каб Ён нас вёў бы, то мы, як разам з Юзафам, будзем прынимаць яго благаслаўленне. І тут варта адзначыць, што такія рашэнні веры мы прымаем не толькі ў якісьці вялікія моманты, але мы павінны прынимаць кожнага дня. Праз 4 дні мы пачуем слова сталася целам і пасялілася сярод нас. Аднак першым слова прыйшло ў свет, Бог вырашыў пастукаць у дзверы чалавечага сэрца. У дзверы твайго сэрца, дарагая дачка, сын, ён пытае нас: ці ты адкрываеш гэтае сэрца для мяне? Ён таксама пастукаў, як мы пачулі ў першым чытанні, для караля Ахаза, пастукаў таксама і да Юзафа. Адзін адкрыў сваё сэрца, другі яго закрыў, бо не хацеў пускаць і не хацеў даверыцца яму. Каб праўды адказаць на гэты боскі стук, касцёл дае нам ласку сакраментаў, асабліва эўхарыстыі, у якой слова, якое сталася целам, найбольш поўна прыходзіць да нас. Менавіта там мы вучымся сапраўды давяраць Пану Богу. Дарагія браты і сёстры, таму просім Бога аб ласцы даверу. Даверу, які не з'яўляецца аднаразовым такім нашым рашэннем, але працэсам нашага цярплівага аддання Пану Богу. Дазволіць Яму ўвайсці туды, дзе яшчэ пануюць, можа, якісьці страх, цяжкасць, адсутнасць кантролю, бо менавіта там хоча нарадзіцца Эмануэль, Бог з намі. І сам наш Айцец Нябесны хоча весці нас гэтай дарогай, гэтай пілігрымкай тут на зямлі, каб мы часам не спаткнуліся, але ішлі бы да нашай святасці. Амен. А цяпер вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Пана Єзуса Христа, Сина Божого Одинородного, Зайца народженого, над усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого нествореного, одиносутного Айцу, праз якого все сталося. Ён дзеля нас, людей, и дзеля нашего збавлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, Девы Марыі, і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пред Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала,
які промовляв праз пророков, веру у один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и у воскрешения померлых, и життя вечного в будущем свете. Амен. До Бога, криницы нашей радости, які запрашає нас на Ухаристию, скеруем наши просьбы. Молимся, святый Костел, каб падчас своей пилигримки праз веки неспынно черпал со скарбницы веры минулых поколений. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святоров, каб вещали и свідчили великую любовь Бога до человека. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за семьи, каб не только памятали про знешнюю подрыхтовку до святов, але рихтовали свое сердце до прийстя Пана. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об ласці на вертання для людей, які давно не приступали до сакраменту покаяння. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, особливо за Антона Никифорович, каб атрымалі радасць вечнага жыцця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраных у Ухарысты, каб мы умели дзяліцца радасцю і любов'ю з іншымі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебе, Боже, выслухай наши просьбы, які у пакоры да Цябе скіроўваем праз Христа, Пана нашага. Амен. Вітай, зорка мора, Маті Христа Бога, Панна найчистейша, вірним допомога. Ти, що привітана словом Габріеля, умацуй нас віри, всім спошли надію. Визволь з путов греху, удаління долю і наповні серці наші супокоєм. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на виповнення і хвалу ім'я Свого, А так само на користь нам і всьому Костелу. Духу Святому. Усемогутний Боже, нехай Дух Твой, який своєю моцею наповнена святейшую Панну Марію, освятить дари, що на Твоїм алтарі ми складаємо, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серцем, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра ягонае прыйсце, абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі, арханёламі і ўсімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос,
и спаслал на апостола Духа Святого. Праз Христа просим Тебе, усямагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что вчинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Вдосконали його в любові разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення і про усіх, хто Твоєї ласки дійшов з цього світу. І дозволимо бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. Уеднайся за Святейшей Богородицей Панной Марією, за святыми апостолами всіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Бог нас так полюбил, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать: «Ойче наш, есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой дні наші. Да поможи нам милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы всялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи престя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едность, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету,
Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не ішоў да мяне, але скажа, і будзе аздароўлена душа моя. Под Твои приходим двери, щирым сердцем полным веры, что под видом скрытых хлеба есть Бог правдивый с неба. Зразуметь нам трудно это, каб Сын Божий збавца свету, аж так скрыўся усім на дива, і ў хостыі жыў правдива. Милость Бога заяснела, як змяніў хлеб сваё тело, нам пакінуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець Цябе хто можа, Ты для грэшных справядлівы і для добрых милостивы. Хоть анёлы ў небе близко пред Тобою паўшы низко, стяж на твар Твой спаглядаюць, чым ёсць Бог, аднак не знаюць. Над анёлам Бог спрадвеку так не даў, як чалавеку, прыступаць да Бога смела, спажываць яго на цела. Я таго не годен, Пане, каб во мне меў прабыванне. Скажи толькі одно слово, і душу мне збавиш знова. Б'ю поклони пред Тобою, ласку май над грешним мною, хай живи з Тобою, Паном, аж на веки вечные. Амен. Jezus joś тут, Jezus joś тут, узнёвши руки Бога прославляем.
ось тут, узнявши руки, Бога прославляєм. Єзус ось тут, Бог поміж нас, Бог поміж нас, узнявши руки, Бога прославляєм, Бог поміж нас, узнявши руки, Бога прославляєм, Бог поміж нас. Он любить нас, Он любить нас, узнявши руки, Бога прославляєм, Он любить нас, узнявши руки, Бога прославляєм, Он любить нас. Молимся. Усемогутный Боже, Евхаристию приняли мы задаток вечного избавления. Дай просим, как мы рихтовались до святкования таинницы нарождения Твоего Сына, с тем большей побожностью, чем ближе надыходит свято нашего избавления, прос Христа Пана нашего. Амен. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Мои дарагія, заканчивается адвент, яшчэ некалькі дзён працягваем трываць у гэтым адвентавым настроі радаснага чакання. У аўторак у нас будзе апошняя раратняя святая імша, а гадзіне 7 традыцыйна запрашаем. У сераду вігілія Божага нараджэння. Святыя імшы ў гэтым дзень будуць з раніцы а гадзіне 9 і наступная імша это будзе ўжо пастэрка. Вігілійная вячэра ў нашых дамах павінна мець рэлігійны характар. Падчас яе няхай будзе малітва, спевы калядных песен. І, хіба было б якімсьці непаразуменнем, каб на вігілійным стале стаяў алкаголь. Таму якосьці святкаваць гэта на заўтра. Таму пастараемся ўсё ж такі ў рэлігійным настроі атмасферы перажыць, маліцца, спяваць. Я не ведаю, са спевам яно складаней, правда, да? Але ў кругу сям'і то можна. Таму, мае дарагія, і таксама традыцыйна захоўваем устрыманне ад мясной ежы ў гэты дзень, бо часам так бывае, што чалавечак зрана наеўся мясца, а вечарам за постны вігілійны стол. Ці мае ўсё гэта сэнс якісьці? Таму традыцыя вучыць нас у гэты дзень папасціць. Святая імша пастэрка будзе цэлебравацца ў нашай парафіі ў касцёле а гадзіне 22 вечарам. Сардэчна запрашаем на гэтую святую імшу. У чацверг, 25 снежня, урачыстасць нараджэння Пана. Святыя імшы ў нашым касцёле а гадзіне 8, 10, 12 і вечарам, увага, будзе змена, толькі адна імша а гадзіне 18. Не будзе 5 і 7, будзе толькі на 6 вечара. Таксама ў гэты дзень на гадзіну 11:30 дзеці і моладзь нашай парафіі запрашаюць усіх у касцёл на каляднае прадстаўленне «Дарога к Рождеству». Сардэчна запрашаю прыйсці, паглядзець. Яны трэніраваліся, рэпеціравалі. Для іх гэта важна, таму, калі ёсць такая магчымасць, калі ласка, прыйдзіце таксама паўдзельнічайце.
Праз 8 дзён будзе трываць актава Божага нараджэння. У пятніцу, 26 снежня, традыцыйна святкуем другі дзень Божага нараджэння. Адзначаем свята святога Стэфана, дыякана і першамучаніка. Згодна з традыцыяй касцёла, ў гэты дзень адбываецца благаслаўленне аўса пасля кожнай святой імшы. А святыя імшы ў нашым касцёле будуць о гадзіне 8, 10 і 18 вечарам. Мае дарагія, гэта пятніца, але на гэтую пятніцу ксёндз біскуп Уладзімір удзяліў нам дыспенсацыю ад устрымання ад мясной ежы. Таму ў найбліжэйшую пятніцу можна есці з мясам, за што ксяндзу біскупу вялікі дзякуй. У суботу, 27 снежня, свята святога Яна Апостала і Евангеліста. Згодна з традыцыяй у гэты дзень благаслаўляецца віно. Віно прыносім з сабою, раздаваць не будуць. Прыносім таксама, мае дарагія, віно, а не гэтыя пладова-ягадныя напоі, яны не благаслаўляюцца. Вось. У наступную нядзелю свята святой сям'і, дзень малітвы за нашыя сем'і, мае дарагія, захвочваю прыйсці ў гэты дзень памаліцца, таму што сям'я – гэта фундамент нашага грамадства, сям'я – гэта месца, дзе нараджаецца жыццё, дзе чалавек узрастае ў веры, дзе першы раз чуе пра Бога, дзе пазнае, што такое вера. І таму вельмі важна, каб нашыя сем'і былі моцныя, ну не толькі моцныя, праўда, у плане адносін сужанцаў, але таксама моцныя верай і Богам. Таму заахвочваю ўсіх у гэты дзень прыйсці памаліцца. І таксама гэта патранальнае свята нашых сясцёр, місіянерак святой сям'і, якіх мы таксама хочам атуліць нашымі малітвамі. У гэты дзень о гадзіне 17 святая імша будзе цэлебравацца за нашых сясцёр. Хто хацеў бы падзякаваць сёстрам за іх ахвярную працу ў нашай парафіі, таксама запрашаю на гадзіну 17 на гэтую святую імшу. Таксама ў наступную нядзелю о гадзіне 14 будзе святая імша у Гародніках. У наш касцёл скауты прывезлі бэтлеемскі агонь з грота нараджэння Хрыста. У Бэтлееме ён знаходзіцца тут, побач з алтаром святога Юрыя. Можна ўзяць гэты агеньчык да хаты, прынесці яго, запаліўшы зніч, таксама паставіць яго на вігілійны стол. Няхай гэтае святло супакой асвятляе цемру в нашых дамах, нашых сэрцах. Няхай таксама будзе такім сімвалічным з'яднаннем з тым месцам, дзе нарадзіўся Езус Хрыстус. У парафіяльным кіоску можна набыць аплаткі, календары і свечкі на вігілійны стол, а таксама новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбу нашага касцёла і нашай парафіі. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Пасля благаслаўлення будзе асвячэнне яслей божанарадзянёвых шопак, якія прынеслі, то, калі ласка, падыдзіце бліжэй да алтара пасля благаслаўлення ксёндз дыякана свеціць. На мінулым тыдні да пана адышлі нашыя парафіяне. Станіслаў Забароўскі, 75 гадоў, Данута Лукашевіч, 79 гадоў, Валянцін Кірдзік, 55 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Даверым новараспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Чэнстахоўскай. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, сынам сваім нас паяднай, сыну свайму нас даручай, сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў. Жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, плённага тыдня працы. Папросім ксяндза Антона, каб удзяліў нам Божага благаслаўлення. Пан з вами. И за Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу. Отче наш небесный,
ласкава, темрой свет покрытый, зло запановало, на